сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божией, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Иезу, нас не покидай. Кто нас грешных уратуе, кто городных пошкодуе, Твое сердце добротливо, усім людям літостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Иезу, нас не покидай. Иезу, до Тебе вздыхаем, к Твоему сердцу припадаем. Там надейный порятунок, наша радость и молчунок. Нас не покидай, нас не покидай, Иезу, нас не покидай. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Бійте у долоні усі народи, радосним голосом співайте Богу Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую мшу, падчас якой прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, даручаючы усе нашы інтэнцыі, а асабліва будзем маліцца Божае благословенства, апеку Маці Божай, здароўя душы і цела і усялякіх патрэбных ласк для працаўнікоў кандытарскага цэху і працаўнікоў Белкофе. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, учини, каб костел Твой, собранный Святым Духом, усім серцем был Тебе отданный, и щиро имкнулся до едности и згоды, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Читание книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Павел сказаў старэйшым касцёла ў Эфесе: «Пільнуйце сябе і ўвесь статак, у якім Дух Святы паставіў вас біскупамі, каб вы пасвілі касцёл Божы, як ён прыдбаў уласнай крывёй. Ведаю, што пасля майго адыходу увойдуць да вас ваўкі лютыя, якія не пашкадуюць статка. І з вас саміх паўстануць людзі, якія будуць казаць падступна, каб пацягнуць за сабой вучняў. Таму чувайце, памятаючы, што я 3 гады удзень і ўначы не пераставаў вучыць кожнага з вас са слязамі. А сёння даручаю вас Богу і слову ягонай ласкі, які можа збудаваць і даць спадчыну між усіх асвечаных. Ні срэбра, ні золата, ні вопраткі я ні ад кога не пажадаў. Самі ведаеце, што гэтыя рукі служылі патрэбам маім і тых, хто быў са мною. Ва ўсім я паказаў вам, што так працуючы трэба дапамагаць слабым, памятаючы словы Пана, якія ён сказаў: «Больш шчасця ў тым, каб даваць, чым у тым, каб браць». І сказаўшы гэта, ён укленчыў і маліўся разам з усімі імі. Тады ўсе ўзнялі вялікі плач і, падаючы Паўлу на шыю, цалавалі яго. Больш смуткавалі з-за слова, якое ён сказаў, што ўжо не ўбачаць аблічча ягонае. І прыводзілі яго да карабля. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Пашлі, о Божа, Твою силу, умацуй, Божа, тое, што для нас учыніў. Дзеля Тваёй святыні, што ў Єрусаліме, каралі прынясуць Табе дары. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Валадарствы зямлі, спявайце Богу, праслаўляйце Пана, які ўзышоў на нябёсы, нябёсы адвечныя. Вось ён падаў голас свой, голас магутны. Прызнайце моц Божую. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Над Ізраїлем ягоная веліч, а магутнасць яго на аблоках. Няхай будзе благаслаўлёны Бог. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, ёсць праўда, асвяці нас праўдзе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час Jezus uzniał oczy swoje do nieba i maliłся takimi słowami: Ojcze Święty, zachowaj ich u imienia Twoim
якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі б я быў з імі, я захоўваў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне. Я збярог, і ніхто з іх не загінуў, апроч сына пагібелі, каб збылося Пісанне. Я цяпер іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім слова Тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слова Тваё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Умилованные у Христе, Пану, браты і сёстры, приблизимся до Єзуса, який у часе апошнія дні пребывае сярод сваіх блізкіх. Приблизимся до Яго і прислухаємся ягоных словаў. Гэта молитва, якую Ён, наш баўца, заносіць да свайго Айца. Ён шчыра просіць Бога, Айца, не за сябе, як кажа, толькі за тымі, хто ў Яго паверыў і каго Ён выбраў. Ён просіць свайго Айца за тых, хто дарагі ягонаму сэрцу. Гэта шчырая молитва, поўная надзеі. Езус узняў свае вочы да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы». Езус Христос глядзіць праз вякі. Ён прося свайго Айца Нябеснага за кожным з нас, за мяне і за Цябе. Ён просіць за нашыя сем'і, за нашыя аб'яднанні, за нашыя суседствы. Ён просіць, каб мы былі адно. Запытаем жа самых сябе, а што я перажываю? Ці ёсць у мяне, у маей сям'і гэтая згода, еднасць? Што мяне турбуе? Што я хацеў бы сказаць сваю боль ці радасць сёння нашаму збаўцу, калі Ён заносіць малітвы за нас? Што я хацеў бы перадаць? Езус сёння звяртаецца да свайго Айца Нябеснага: «Я цяпер іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную радасць». Умілаваныя ў Хрысце, Пану, браты і сёстры, Ён просіць о паўнату радасці дзеля кожнага з нас. Ці можам адчуваць большую любоў? Ці можна яшчэ выразіць большую любоў, калі Ён там на крыжы абмыў кожнага з нас з нашых правін, а сёння уваскрослы, калі адыходзіць да неба, да свайго Айца, моліцца пра нашую радасць? Гэтага мы прагнем, мы гэтага хочам. Але ці магу я адчыніць сваё сэрца
таксама на гэтую Божую любоў, на яго зварот да мяне. Чи я гатовы? Сёння мы прысутнічаем на гэтай малітве Сына Божага. Ён глядзіць праз вякі на кожнага з нас. Ён кажа, што не пакідаю вас самых, буду з вамі да сканчэння вякоў. Ён застаўся з намі ў Эўхарыстыі, у якой ён ахвяруе самога сябе. Гэта ягоная ахвяра, гэта ягоная малітва, гэта ягоная просьба аб радасці і супакоі для кожнага з нас. Чи удзячны яму за гэта? За хвіліну ён ізноў будзе прасіць свайго айца падчас эўхарыстычнай ахвяры: Пане, ахвярую самога сябе дзеля іх. Як ты ў мяне паслаў у свет, так і я паслаў іх у свет. І я іх, і за іх я пасвячаю сябе, каб яны асвечаныя былі ў праўдзе. Я пасвячаю сябе, я ахвярую сябе. Ён у гэтай эўхарыстычнай ахвяры ахвяруе самога сябе, каб мы мелі поўную радасць. Кожны з нас хоча добрага слова. Кожны з нас хоча зразумення. Кожны з нас, напэўна, хоча у сваім жыцці штодзённым, каб адчуць плячо таго, хто мяне кахае, хто мяне разумее, хто гатовы ахвяраваць сябе звычайным словам, нават моўчкі. Езус сёння ахвяруе ізноў самога сябе, каб мы не адчувалі сябе адзінокімі. Каб мы адчувалі, што заўсёды ёсць побач той, каму ты і я дарагі. Ён ахвяруе сябе. Просім жа нашага збаўцу Езуса Хрыста, які ён навучыў нас малітвы, каб мы таксама удзячна маглі таксама сказаць: Ойча наш, который ёсць у небе. Каб гэтая малітва была падзякай за ягоную ахвяру, за ягоную любоў, за ягоную блізасць сярод нас. Аман. Христос памёр на крыжы, каб асвяціць нас у праўдзе. Праз яго пасрэдніцтва узнясём да Бога Айца малітвай за нас і ўвесь свет. Молімся за святы касцёл, каб праз сакраменты адорваў вернікаў жыццём у ласцы. Цябе просім. Молімся за спаведнікаў, каб напоўненыя Духам Святым яны вялі вернікаў да Божага жыцця. Цябе просім. Молімся за сужанствы, якія адмаўляюцца ад нараджэння дзяцей на карысць выгоднага і бесклапотнага жыцця, каб перамаглі свой эгаізм і з удзячнасцю прынялі Божы дар, якім з'яўляюцца дзеці. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая шукае праўдзівы сэнс жыцця, каб яны здолела знайсці яго ў вучэнні Хрыста. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых просьбах, а асабліва о Божае благаславенства, апеку Маці Божай, здароўе душы і цела, усялякіх патрэбных ласк для працаўнікоў кандзіцерскага цэху і працаўнікоў Белкофе. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы дзяліліся з нашымі бліжнімі
духовнымі дарамі, якія атрымліваем ад Хрыста, Цябе просім. Усемагутны Божа, няхай дары, аб якіх мы у Цябе просім, падрыхтуюць нас да прыняцця Твайго найбольшага дару, якім ёсць Дух Святы, праз Хрыста Пана нашага. Amen. Chrystus Pan, powstałszy z grobu, Alleluja, Alleluja, radość dał swojemu narodu, Alleluja, Alleluja, dał życie bez szkodowania, Alleluja, Alleluja, dla grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Гэты дзень радасць адзіна, Alleluja, Alleluja. Прославляй Божага Сына, Alleluja, Alleluja. Бога ў Тройцы вызнавайма, Alleluja, Alleluja. Честь і хвалу аддавайма, Alleluja, Alleluja. Моліться, брати і сестри, каплею вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Хай Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас про святые таямницы, у яких мы Твои слуги удельничаем, и исполни у нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго бясконцым жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спеваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть и с мертвых повстание Твоего Сына, ахверуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Леоном, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешение, и про усіх, хто Твою ласце одышоў з гэтага свету, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче усемагутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амин. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласково супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийсця збаўцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий без світи правдивий Бог. Стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Єсус приходить, щастя нам приносить, дик пойдем і знойдем криницю ласт Бога живого, з алтара святого, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Молимся. Пане наш Божа, праз удел у боцкім сакраменте, заўсёды шчодра адорвай нас ласкай і, защичаючы сваёю моцаю, зрабі годнымі гэтага вялікага дару праз Христа Пана нашага. Амен. Дякую за супольную молитву. Усім жадаю доброго вечора. А зараз выставление на святейшего сакраменту и червенное набоженство. О найсвятейшая Хостия, веди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен.
нами. Серця Єзуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Дєви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єзуса, полымнеючее вогнище милости, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливости, любові скарбниця, змилуйся над нами. Серця Єзуса, добрині, любові повнає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усіх цнотов глибиня бездомная, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усялякой хвали найдостойнейшее, змилуйся над нами. Серця Єзуса, володар з'єднання всіх серців, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким уся повнота божества, змилуйся над нами. Серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, з повноти якого ми усі отримали, змилуйся над нами. Серця Єзуса, прагод вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єзуса, щодрое для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єзуса,
Езу тихий и покорный сердцам, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего и на хвалу Яхвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наимилейший откупитель роду людского, глянь на тих, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Мы Твоя власність, і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися с Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчей вернулися яны ў бацькоўскі дом и не згинули от нестачи и голоду. Будь владаром для тых, хто помилково ці праздня згоду отлучился от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, каб хутко настала одна учарня и один пастор. Адри костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой и згоду, учини, каб на усё земли, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана навіки. Амен. Amen. Panie Jezu Chryste, u dzień u niebowszestia Ty zagadał swoim apostolom nie odchodzić z Jeruzalema, ale czekać obiecania Ojca. Ty сказал им: Ян хрестю водою, а вы будете охрещенные праз некалькі дзён Духом Святым. Примите моц Духа Святого, який на вас сыдзе, и будете моими сведками ажно до краю земли. По прикладе апостолов, якія з Марыяй, Твоей маці, іншими Твоими вучнями, 9 дзён одинодушно трывали на молитве, так само и мы хочем подрыхтоваться про супольную молитву для прийстя Духа Святого. Тому просим Тебе, спошли нам Своего Духа, спошли нам Своего Духа. Пане Езу, Ты правда, мудрость и одлюстрование Отца, спошли Твое светло и правду, как мы заўсёды словом и чином были Твоими свідками перед усіми людьми. Спошли нам Своего Духа. Пане Езу, Ты узышоў до Отца, спошли нам обіцяного Сутяшителя, каб мы атрымали моц з неба. Спошли нам Своего Духа. Пане Езу, учини, каб нас вел Дух Божий, и мы заўсёды поступали, як Божие дети. Спошли нам Своего Духа. Пане Езу, спошли на нас Духа Святого, каб мы знавали перед людьми, что Ты наш Владар и Пан. Спошли нам Своего Духа. Отче наш, который есть в небе, светись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Боже, нехай Дух Святый запалить у нас той огонь, який наш Пан Єсус Христос спаслав на землю, жадаючи, каб Ён моцно разгарэўся, які з Тобою живе і владарить на веки вечные. Amen. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новый заповед, што нам розум не тлумачыць, святло веры прыняць.
Помолимся. Боже, праз пасхальную таямницу Христа Ты откупил всех людей, заховай у нас справу Твоей милосердности, как мы неспынно, згадываючи таемницу нашего збавления, удостоились отрымать яе плен, праз Христа Пана нашего. Амен. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.